Вітання! Мяне зовут Ольга, я из Менску. Я працую, час ад часам ствараю розных тэкстыльных лялек. Вось, напрыклад, як гэта, якая сёння мне будзе дапамагаць. Малюю, пішу вершы, а таксама невялічкія казкі. І зараз у праекце 100 казак я прачытаю адну з іх. Казка пра саву і шлях. Софія ішла павольна, без усякай мэты, і адну за адной закідвала ў рот буйныя, але кіслыя вішні. Ніякага плану, ніякай пэўнай дарогі, ніякага вызначанага кірунку. Софі проста ішла і жавала вішні. На шляху ёй мог трапіцца хто заўгодна, тэарэтычна абсалютна хто заўгодна, але гэтым разам яна напаткала саву. Софі і сава, падумала Софі. Цікава гучыць. Гучыць, вядома, цікава, але яшчэ больш мне цікава тое, куды ты ідзеш, Софі. Гэтым пытаннем сава парушыла ціхае маўчанне парку, а сустрэча, як ні дзіўна, здарылася менавіта ў гарадскім парку. Я іду без мэты і напрамку, проста, абы куды. Софі адказала першае, што прыйшло ёй у галаву, а значыць, адзінае шчырае. Сава ва ўласцівай сабе манеры уважліва агледзела ўсё навокал і адказала: «Калі ты хочаш пачуць параду ад птушкі, то вось яна. Ніколі не думай, што ты ідзеш без мэты, таму што так не бывае. Мэта ёсць заўжды, і яе лёгка прытрымлівацца. Ідзі, каб усміхацца мінакам, ідзі, каб адчуваць воды расквітнелых красак, ідзі, каб убачыць прыгожыя дамы і прыдумаць потым свой, ідзі, каб, сустрэўшы раптам шэрага зайца, пачаставаць яго морквай. Так, дарэчы, хаця б адну храбусткую моркву заўсёды май пры сабе». Софі задумалася. Калі верыць саве, яна заўсёды ідзе кудысьці, а не абы куды, а значыць, і жыве не абы жыць. Пакуль, заплюшыўшы вочы, Софі думала пра сваё напоўненае сэнсам жыццё, сава раптам рэзка свіснула, і на яе свіст прыляцела варона. «Ну, калі цяперака ты дакладна ведаеш, куды і навошта ідзеш, я пайду з табою», дзелавіта сказала варона, быццам таксама прачытаўшы думкі Софі. І Софі зноў рушыла ў свой шлях. Дзіўная варона, праносілася ў галаве ў Софі. Казала, што пойдзе са мной, а яе нідзе няма. Пайшла варона з ёю ці не, з упэўненасцю сказаць цяжка. Але Софі адчувала ёй небачную прысутнасць быццам свайго вернага правадыра. Дзень хіліўся да канца, на плячах Софі нібы пачалі прабівацца крылы, а вусны былі пунцовыя ад вішні. І усмешка таксама была. Дзякуй, што паслухалі. Добрага вам настрою і да пабачэння.